Яшчэ ў Беларусі я ездзіла ў этнаграфічныя вандроўкі. І там у мяне здарылася такая сітуацыя, мы размаўлялі з жанчынай у вельмі залатым узросце. Мяне заўжды цікавіла, як это вось у такога самага старэйшага пакалення, якое ў іх стаўленне да смерці. Яна распавяла такую вельмі жыццесцвярджальную, мне падаецца, гісторыю. Яна казала, што вось там на мінулым тыдні ей стала блага, і яна ўжо думала, што всё, канец, а потым паглядзела на свае рукі і пабачыла, што яе брудныя пазногці, яна нешта калупалася ў агародзе, і ёй стала сорамна. Яна подумала, што як будзе няёмка ляжаць у труне з такімі бруднымі рукамі, пайшла іх мыць і потым пачала корпацца і забылася памерці. Я тады была так здзіўленая, што вось это зусім іншае стаўленне да смерці, хаця вось у нашым соцыуме падаецца табуяванае. Добры дзень, паважаныя гледачы і глядачкі, гэта праграма «Трэба пагаварыць», і сёння мы абмяркуем, як даць рады са страты блізкага чалавека. Я Марыя Грыз, і сёння са мной у студыі псіхалагіня Наталья Скіпская. Добрый дзень. Добрый дзень. Як ты мяркуеш, ці можа беларуская традыцыя дапамагчы псіхалагічна перажыць страту блізкага чалавека? Ведаеш, я доўгі час цікавілася беларускай народнай культурай і чытала шмат розных прац. І мяне вельмі ўразіла кніга Янкі Крука, нашага віцебскага даследчыка. Падаецца, што гэта была кніга сімволіка беларускай народнай культуры, дзе ён апісваў традыцыі, як пражывае сям'я чалавека, які зышоў першы год пасля яго згону. І вось там такія былі парады, якія у плыні вось нашых псіхалагічных ведаў дакладна былі такія парады, якія дапамагаюць людзям гэты першы год самы складаны, самы цяжкі перажыць. Проста інструкцыя такая. Так. Нават як святкаваць нейкія святы, як сябе паводзіць, як апранацца, якія там ёсць забабоны, што можна рабіць, а што нельга. Раю усім чытаць. Калі сыходзіць чалавек, то у ягоных блізкіх цэлая гамма эмоцый з'яўляецца. Што это, як это можна акрэсліць? Канешне, страта блізкага паклікае самыя розныя пачуцці, але наколькі я ведаю са свайго досведу як тэрапеўткі, магу сказаць, што самыя такія цяжкія гісторыі гэта калі людзі не змаглі дагаварыць, не сказаць галоўныя словы, і гэта звычайна не тое, што там як я быў пакрыўджаны на цябе ў жыцці, што ты мне дрэннага зрабіў, але калі не дагаварыў пра каханне ці пра любоў. Вось самыя такія галоўныя словы, якія ўжо ніколі не скажаш. Бо калі мы сварымся, то мы нейкія словы сабе дазваляем. І людзі ведаюць, калі мы на іх злуемся. А вось кахаем мы іх ці любім мы іх, яны не заўсёды упэўненыя ў гэтым. Вось вельмі важна казаць пра тыя пачуцці, якія маем мы да сваіх блізкіх. Так, дарэчы, пра нескончаную гісторыю з каханнем да нас зараз далучыцца госць, чалавек, мне падаецца, ідэальнай гісторыяй кахання. Гэта натуральна лебедзіная песня. І так мы вітаем у нашай студыі тэлевядоўцу, актора, тик-ток-блогера, усімі улюбёнага маляваныча Александра Ждановича. Добрый дзень. Добрый. Меня уже бачыць, да, і чуюць, да, вітаю вас. Так. Да. Александр, раскажыце, калі ласка, ваша гісторыя з Людмілай, гэта натуральна можна пісаць цэлы роман. А можаце распавесці троху, як вы пазнаёміліся? Па-першае, хочу сказаць, што, безумоўна, хочацца, каб наша гісторыя з Людай была такая прыгожая гісторыя кахання, але насамрэч, калі шчыра, трэба сказаць, што рознае было. Былі кветкі, былі ружы, але былі і шыпы. А пазнаёміліся мы такім чынам. Люда была незвычайны чалавек. Яна вельмі добра вучылася, яна ледь там не з залатым медалём скончыла школу, поступила на мехмат, універсітэт, правучылася 3 гады, потым все кінула і пайшла у тэатральна-мастацкі інстытут, так называўся тада тая установа, дзе я вучыўся, на лялечніцу. Вось. Яна вучылася паралельна на аддзяленні актор тэатра ляліка, а я на драме. І аднойчы на першым жа курсе я пабачыў, як яна была дзяўчына, якая ўся, я яшчэ не ведаю ніякія завуць, нішто, яна была пабітая такая, ўся ў сіняках, збітая.
І я пацікаюся, што здарылася. І мне расказалі, што яна такая была такая крохкая, вельмі тонкая. Вось. І мне расказалі, што просто вось Людміла ішла па вуліцы, пабачыла, як некая там свора б'е хлопца, і яна, не раздумуючы, кінулася іх метеліць, типа такое. І я вот адразу памятаю, у нас не было еще ніякіх увогуле адносін, я подумал, как бы вялікая павагу да гэтага чалавека, вось праз гэты расказ. Ну і так далей, пашло-паехало. Это целый роман можна пісаць, да. Раскажыце, калі ласка, ці можаце вы ўвогуле неяк апісаць вашыя стасункі з жонкай? То бок я, наколькі ведаю, яна прывела вас на працу ў манастыр, і это такая вялікая праца была, нябёсы, наколькі я разумею, гэта вы стваралі гэты фестываль. Ці можаце вы распавесці троху пра это? Ну, па-першае, это была, конечно, не праца. Люда была ў сестринстве, да, она была белой сестрой, і яны прыходзілі з іншымі сёстрамі, каб клапаціцца, дапамагаць дзецям, якія жывуць у інтэрнаце для людзей з асаблівасцямі развіцця, там побач. І пакольку мы з Людай артысты, у нас быў свой такі хатні як бы тэатр, лялечны тэатр, то вось яна мяне літаральна прымусіла, літаральна просто прыцягнула на ланцугу туды, вось у інтэрнат, бо я такі ўвесь быў з сябе геніяльны актор, думаю, што нейкім там дзецям хворым нешта паказваць, навошта мне это трэба. Вось. А скончылася тым, што я на шмат-шмат гадоў я завіс там у інтэрнаце, я полюбіў гэтых незвычайных дзяцей, і Люда, яна ўвогуле, большасць маіх сяброў ўжо в жыцці, у другой палове майго жыцця, гэта былі Людзіны сябры. Яна, у адрозненне ад мяне, была чалавекам неверагодна адкрытым, камунікацыйным, сяброўскім, і праз яе, я думаю, што мяняўся я, і маё жыццё становілася таким, больш цікавым. Это дакладна. Люда была незвычайны чалавек, яна могла там згубіць кашалёк ці пашпарт, яшчэ ў некую гісторыю ўлезці. І мяне гэта, канешне, не радавала, засмучала. І яна кожны раз потым казала, што затое табе са мной не сумна, табе са мной не сумна. І правда, канешне, з ёй было абсалютна не сумна і не заўсёды лёгка, да, але потым, калі яе не стала, я гэту фразу яе вельмі часта ўспамінаў і разумеў і шкадаваў, што не дагаварыў шмат добрых нейкіх словаў, любві, да, і гэта некая такая наша асаблівасць, да, што мы цэнім толькі тое, што калі гублялі, да, наших любимых. Таму вось галоўны мой пасыл увогуле: любіце адзін аднаго, да, вось правда, цаніце тое, што вы побач, не звяртайце ўвагі на нейкія дробязі там кухонна жыццёвыя, да, а калі у вас ёсць пачуццё, то захоўвайце і карыстайцеся гэтым, бо потым будзе позна. Александр, а вы памятаеце, як Людміла пайшла? Да, конечно, такие моменты как бы не забываются. Я не буду падрабязна рассказывать. Я менавіта ў гэты момант не знаходзіўся побач якраз, хаця усе дні яна хварэла, цяжка хварэла. І, дарэчы, гэта таксама неверагодны прыклад той мужнасці, якую яна для мяне вось паказала. Яна да апошняга ніколі не скардзілася. Людзі, якія не ведалі, што яна хварэе, яны здзіўляліся, бо это была онкалогія, рак. За 2 месяца до яе сыходу яна прасіла мяне, каб я адвозіў яе ў манастыр, бо яна там займалася з дзеткамі, хоць гэта ей даставляла ўжо вялікія пакуты. Вось. І яна знаходзіла сілы усміхацца, свяціцца, да. Вось, і людзі просто дзівіліся, калі даведаваліся, што вось праз 2 месяца, што яе не стала. А як спраўляцца з гэтай бедой? Слухайце, у меня рецепта няма такого. Как бы наши адносіны да смерці блізкага чалавека, яны крыху эгоістычныя. Нам здаецца, што вось ёсць чалавек, і ён належыць нам, і вось яго у нас забіраюць,
і тады гэта нейкі вялікі боль прычыняе. Але насамрэч мне здаецца, што трэба адпускаць чалавека. Яго стварыў Бог, не ведаю, прырода, падарыў табе, і вы былі побач разам, і потым ён жа сам тварэц, ён жа і забірае. І чаму гэта трэба прыняць? Я памятаю адзін момант, тут я ім бы хацеў падзяліцца. Калі люди ўжо зусім заставаліся літаральна дні, і увесь час я быў, побач са мной былі альбо дзеці, альбо хтосьці, была цэлая чарга, людзі прыходзілі з ёй развітацца, проста паразмаўляць, і яна знаходзіла сілы кожнаму нешта адказваць, і потым яна зусім была ў беспрытомнасці, і неяк я апынуўся адзін зусім. Я стаў глядзець фатаграфіі, і мне стала вельмі дрэнна. І ў гэты час пазваніў чалавек, якому я якога паважаю, і я высказаў усю эту сваю боль. А ён мне сказаў: ведаеш, Саша, вось прыблізна тыя словы, якія я вам зараз сказаў, пра тое, што калі б на тое была воля Божая, яна б жыла, але гэта трэба прыняць, што яна табе не належыць. І нейкія такія вельмі правільныя словы мне сказаў, я падышоў да Люды, і я з такім нейкім унутраным станам, я зразумеў, што это правільны стан. Это не было некага надрыву, была такая вельмі такая сума, але вельмі светлай. І мне чамусьці успомніліся, просто ў галаве усплылі словы Пушкіна: «Я вас любіў так искренне, так нежно, как дай вам Бог, любимой, быть другим». Вось той, хто падарыў мне Люду, той, ему аднаму ведамай логікай у мяне, не толькі ў мяне, яна ж не мне толькі належыць, у яе дзеці, у яе брат, сестра і шмат людзей, якія любілі, яе забірае. І гэта трэба прыняць. У вас у Фейсбуку дагэтуль фотаздымак, дзе вы з Людмілай. Раскажыце, калі ласка, як вы захоўваеце памяць пра яе? Бо я разумею, што яна все яшчэ жыве побач з вамі ў пэўным сэнсе. Можа, звонку вельмі часта людзі, калі пра нас з Людаю згадваюць, кажуць пра нейкую такую неверагодную гісторыю кахання. Хаця насамрэч, калі шчыра, то па-рознаму, бывала па-рознаму цяжка пры жыцці. І зараз я не магу сказаць, што сіла таго пачуцця, якое было, што яно абсалютна захоўваецца. Нешта мяняецца. Вось ужо 9-й год, як хутка, як Люды няма на гэтым свеце. І, безумоўна, нешта мяняецца. Але што мне дапамагае, напрыклад, я стаў пісаць казкі. Яны для дзяцей і для дарослых. І я лаўлю сябе на тым, што ці ў тым, ці ў іншым персанажы неяк прасвечваецца Люда і нашы адносіны. І калі я адной казкай дзяліўся з яшчэ блізкімі людзьмі, яны здагадаліся, пра што гэта сюжэт і што гэта. Таксама некая такая рэфлексія ў гэтым сэнсе. Я, канешне, у мяне на стале фатаграфіі. Калі я з'язджаў, я ўзяў, мне быў час, дзякуй Богу, каля тыдня, каб збірацца, і самае, кажуць, самае дарагое береш. У мяне цэлы стос такі фатаграфій маіх дзіцячых, маіх бацькоў. Я з'ездзіў на іх могілкі, на могілку Людачкі, дзе маё месца мяне чакае. Я разумеў, я не наіўны чалавек, што гэта надоўга. І зараз у мяне, як я мяняю кватэры тут у Тбілісі, але заўсёды перада мной, калі засыпаюць, і устаю, фатаграфіі Люды, бацькоў маіх. Мне падаецца, што гісторыя пра казкі – это гісторыя пра бессмяротнасць. Дзякуй шчыра, што вы падзяліліся сваёй гісторыяй, так шчыра адказалі на нашы пытанні. Моцна вас абдымаю, яшчэ раз дзякуй. Дзякуй. Вось мы пабачылі гісторыю, як чалавек прайшоў пэўныя этапы, гаравання. Якія ты этапы? Наколькі я ведаю, іх каля 6, то бок гэта шок, адмаўленне, гнеў, які яшчэ гандаль, падаецца, так?
Ёсць такая стадыя дэпрэсіі, гэта самае цяжкае і складанае, і прыняццё. Увогуле можна на розныя этапы гэта падзяліць. Нават сама Кюблер-Росс, якая ўвяла вось гэтую сістэму агравання, яна падзяляла на 5 этапаў. Але наколькі я разумею, што ў кожным з гэтых этапаў у чалавека адмысловыя патрэбы, так? Ці можаш ты іх троху апісаць? Ось, напрыклад, першы шок ці адмаўленне. Як это? Як сябе паводзіць трэба, як дапамагчы блізкаму, калі ён на гэтым этапе? Гэта першая рэакцыя, калі мы кажам, не, гэтага не можа быць. Калі мы кажам пра шок, то атрымліваецца, што чалавек шакаваны звесткай аб тым, што чалавека ўжо няма, блізкага, роднага, які быў важны для цябе. І, канешне, гэта проста такая біялагічная наша рэакцыя, калі пачуцці настолькі моцныя, што мы пачынаем іх блакаваць. Ці можа быць шок, калі ёсць гісторыя пра чалавека, які хварэе, то бок калі это не аўтакатастрофа, напрыклад, а калі чалавек цяжка хворы, і вось ён сыходзіць, і ці ўсё адно будзе шок? Канешне, мы не можам падрыхтавацца, мы не ведаем, што мы будзем пражываць, калі гэта здарыцца. Але гэтыя гісторыі, калі чалавек хварэе, яны ўспрымаюцца, скажам так, больш натуральна. Калі ты чакаеш, ведаеш, што гэта можа адбыцца, гэта адна справа. Але калі сыходзіць чалавек раптоўна, напрыклад, у якім-небудзь там здарэнні транспартным, ці чалавек самагубствам скончвае сваё жыццё, тады, канешне, пачуцці больш моцнае, менавіта з-за таго, што гэта адбылося нечакана. Што рабіць чалавеку, які ў гэтай сітуацыі, які перажывае гора страты на гэтым этапе? То бок я ведаю, што псіхолагі раюць дазволіць сабе пачуцці. А што это? Што такое дазволіць сабе пачуцці? Калі чалавек перажывае шок у сувязі са стратай блізкага, у яго можа не быць сіл на тое, каб выражаць свае пачуцці. Бо каму? Бо гэта ж бывае такое, што гнеў на нябёса, на Бога, на сусвет, на лёс. І такая вялікая гэта фігура, на якую ты гневаешся, што можна нават не мець сілу, каб вось знайсці тыя спосабы, як сябе і як гэтыя пачуцці выразіць. У гэты час вельмі важная падтрымка блізкіх гэтага чалавека, атачэння. Як сябе трэба паводзіць? Вось трэба чакаць, быць побач і дазваляць пачуцці. Бо, канешне, калі мы кажам пра складаныя нейкія пачуцці, атачэнне сябе бывае так паводзіць, што ім самім невыносна. І яны пачынаюць такія рэчы рабіць, як, напрыклад, ён жа сушоў, ён ужо там да Бога пайшоў, вось зато ён зараз не пакутуе. І такім чынам вось гэты працэс спыняецца. То бок трэба, каб былі такія людзі, якія ўсё ж такі маюць свае рэсурсы вытрымаць дрэнныя пачуцці іншага чалавека ці складаныя пачуцці. Бо мы ж нават не заўсёды можам вытрымаць, калі хтосьці плача побач. Там сурветкі пачынаем даваць ці казаць, супакойся, а зараз у цябе ціск падымецца і гэтак далей. Вось гэтага даклад не трэба рабіць. Робім гарбатку, коўдру прыносім, неяк побач сядзім, дазваляем прытуліцца, ці проста вось на нейкія пабытовыя рэчы звяртаем увагу і дапамагаем чалавеку у гэты першы час нейкім чынам працягваць жыць. Наступны этап, наколькі я памятаю, гэта гандаль. То бок калі чалавек пачынае пытаць сябе, а што я не так зрабіў ці зрабіла, а ці я магла штосьці іначай зрабіць. Вот гэты этап, як яго перажываць экалагічна? Слухай, па-першае, можна сказаць, што гандаль можа быць не наступным этапам. Гэтыя увогуле этапы могуць перамяжоўвацца як заўгодна. І увогуле я б хацела падкрэсліць, што такой пэўнай паслядоўнасці правільнай няма, бо тое, што вы адчуваеце. У кожнага свая гісторыя, асабістая, стасункаў з чалавекам, які зашоў. І вашыя пачуцці, вашая схема, ваш працэс можа вельмі адрознівацца ад працэса іншага чалавека. Але калі казаць пра этап гандля, то тут бывае такі затык, калі чалавек увесь час не можа перайсці да нейкага канструктыва для пераасэнсавання свайго жыцця ўжо без памершага. Калі ён пачынае сабе казаць, што «Божа, ты ж мяне пакінуў, як я буду жыць», і так злуецца, і увесь час кажа пра тое, чаго зараз ужо няма. І вельмі добра, калі мы ў гэты момант пачынаем
казаць ці думаць ці нават пісаць сабе там нейкіх дзённіках пра тое, што гэты чалавек даваў нам у нашым жыцці. Не у мяне яго зараз няма і зараз мне ніхто так не кахае, а пра тое, што у мяне была такая гісторыя, быў чалавек, які мяне так моцна кахаў ці любіў, калі мы кажам пра родных, што гэты чалавек быў такі да мяне добры, ставіўся так-то і так-то. Вось пра гэта казаць, пра тое, што было добрага, і яно ж застаецца ў нашай памяці. Вось пра гэта трэба. І яшчэ адзін момант, які для мяне такі выклікае трошачку страх, напэўна, это дэпрэсіўная частка. Я разумею, што это натуральны крок перажывання гора, але як зразумець, што ўжо пачалася небяспечная форма, то бок дэпрэсія, яна жа можа прывесці да самых крайніх выпадкаў? Так, можа. І самая небяспечная дэпрэсія — гэта калі яна мае такі чыннік аўтаагрэсіі, калі чалавек не бачыць сэнсу жыць без гэтага чалавека, калі ён пачынае так сябе паводзіць, каб яго жыццё таксама скончылася. Калі гора такое моцнае і гнеў такі вялікі, што вось гэтую агрэсію чалавек пачынае на сябе заварочваць. Вось. І, конечно, трэба, каб людзі, якія побач, усё ж такі прыглядалі за гэтым чалавекам, калі ён пачынае так сябе небяспечна паводзіць, дапамагаць яму ўсё ж такі, падтрымліваць яго. Мэта гэтага этапа ў тым, каб пераасэнсаваць сваё жыццё і навучыцца жыць па-новаму ўжо без гэтага чалавека, які зышоў. І вось гэта складана. І для гэтага, канешне, трэба сваё жыццё перабудаваць. Вось тое жыццё, якое скончылася, прызнаць, што яно скончанае, нейкім чынам навесці там парадак. Напрыклад, можа вопратку раздаць гэтага чалавека, каб не засталася такая хата, дзе ён жыў, напрыклад, калі гэта блізкі, так як музей, так, і ты там быццам бы замарожаны, як у глыбе льда, жывеш таксама з ім. Вось не такі стоп-кадр, а ўсё ж такі, каб было паслядоўнае жыццё. Так гэта было, мы жылі разам, гэта было так і гэтак. А вось потым адбылося такое, і зараз я працягваю жыць. Ці маю рацыю, што нягледзячы на тое, што ў кожнага як бы свая гісторыя гаравання, ўсё адно ўсе ці этапы трэба прайсці? Не абавязкова. Так бывае, што ў некаторых не адбываецца, некаторых этапаў, але яны могуць вось новыя сэнсы нейкія набыць і працягваць жыць. Яшчэ ёсць адна рыса нашага грамадства, асабліва вось апошнія некалькі гадоў, гэта тое, што вось гэты апошні момант развітання, апошняя пашана чалавеку, сваяк не можа аддаць яе праз зняволенне. То бок у нас даволі часта бываюць выпадкі, калі зняволеных не адпускаюць на пахаванне. Скажы, што тады адбываецца з чалавекам за кратамі, і ці можна гэта такім псіхалагічным катаваннем лічыць, калі ты не можаш выканаць гэты апошні абряд? Слухай, я і лічу гэта катаваннем псіхалагічным, і нічым іншым гэта не з'яўляецца. Калі чалавек паедзе на пахаванне, то нічога дрэннага не адбудзецца для улады там ці для турмы. Пакуты — гэта мэта гэтай улады. Калі казаць пра самого чалавека, які вось патрапіў у такую сітуацыю, то, канешне, я не ведаю, нас ж не пачуюць, на жаль, тыя людзі, якія знаходзяцца за кратамі. Але родныя могуць пісаць у лістах нейкія словы падтрымкі і таксама ўспамінаць, які гэты чалавек, які зашоў, быў пры жыцці. Прысутнічаць побач з чалавекам, які сядзіць за кратамі і не можа развітацца. Можна расказаць, напрыклад, як адбылося пахаванне. Можа здымкі могілкаў, так, напрыклад, прыслаць. Вось нейкім чынам дапамагчы чалавеку хоць так уяўна віртуальна. папрысутнічаць, так? Так. І тое ж можна казаць, напрыклад, пра тых, хто знаходзіцца за мяжой. Таксама можна, я і раю, калі ёсць магчымасць, зрабіце вы відэаканферэнцыю з пахаванняў, каб вось можна было пабачыць гэтыя апошнія нейкія хвіліны чалавека вось у гэтым грамадстве.
Насамрэч вельмі балючая сітуацыя, калі людзі былі вымушаны па палітычных прычынах з'ехаць з Беларусі. І вось на медыязоне быў вельмі цікавы артыкул, і там людзі распавядалі пра свае гісторыі, што яны адчуваюць, калі даведаліся, што вось сышлі яго ці яе блізкія людзі. І вось адна з гераінь пісала, што губляць чалавека заўжды балюча, але гэты нерв зусім аголены, калі ты губляеш яго на вялікай адлегласці, не можаш па-нармальнаму развітацца, сустрэцца з блізкімі, якія сабраліся на абрядзе пахавання. Вось тут, мне падаецца, відэаканферэнцыя это вельмі такі добры паратунак. Яшчэ одно апісанне. Пачуцце віны зжырае. Калі своечасова не прыйсці ў сябе, не спыніць гэтае пачуццё, то можна з адным попелам унутры застацца. У мяне быў такі перыяд. Гэта цяжка. Я нават некаторы час не магла выйти з дома з-за гэтага. Як з гэтым даць рады? Ось відэаканферэнцыя. Але ты все адно выключаеш камп'ютар і застаешся сам-насам з сабой і з гэтай сваёй віной. Калі ты застаешься сам-насам, ты можаш усё ж такі заставацца ў кантакце з тым вобразам памерлага чалавека, які ёсць унутры ў цябе. Ты можаш з ім працягваць размаўляць. Можна глядзець таксама на фотаздымкі ці відэа нейкія праглядаць, калі ў вас ёсць. Гэта таксама будзе дапамагаць. Вось гэты чалавек, які ён зышоў, але мы ж кантактуем усё ж такі праз сябе, праз той вобраз гэтага чалавека, які ў нас унутры захоўваецца. І гэты вобраз жывы. Ёсць такая акалічнасць, што калі ты знаходзішся за мяжой, то ты ва ўяўнай бяспецы і нібыта ад цябе залежыць, ехаць на пахаванне ці не. Ці мае я рацыю, што ў вымушанай эміграцыі інфармацыя пра тое, што пайшоў твой блізкі чалавек, можа стаць такой апошняй кропляй, калі чалавек вагаўся, і тут раптам ён такі: не, трэба ехаць домой. Бо, канешне, гэта апошні шанец патрымацца за рукі, нават калі гэта ўжо халодныя рукі. А цяпер я хачу, каб да нашай размовы далучыўся чалавек з вельмі канкрэтнай пазіцыяй на гэтае пытанне, заснавальнік фонда «Байсол», грамадскі дзеяч, праваабаронца Андрей Стрижак. Добрый день, Андрей. Добрый день. Андрей, і ты некалькі разоў пісаў у сваіх соцсетках, што ні ў якім разе не варта ахвяраваць сваёй уласнай свабодай дзеля таго, каб паехаць на апошняе развітанне. Чаму такая ў цябе пазіцыя, і ці ты разумееш, чаму людзей цягне паехаць домой? Ну, по вялікім рахунку, гэта адзін з самых моцных фактараў, які ўвогуле ўплывае на чалавека у ягоным рашэнні ехаць ці не ехаць. Бо у нас ёсць такая традыцыя ўвогуле у людзей развітвацца са сваімі блізкімі, калі яны сыходзяць у апошні шлях. І шмат для каго менавіта гэты момант з'яўляецца адным з самых траўматычных у сітуацыі, калі чалавек вырашае ехаць ці не ехаць у Беларусь. Я тут падыходжу да гэтага пытання дастаткова прагматычна, таму што абсалютна дакладна зразумела, што сама прысутнасць на пахаванні яна можа за сабой пацягнуць яшчэ і ваше турэмнае зняволенне. Так вось проста задумайцеся пра тое, ці было б лепш вашаму сваяку альбо вашым бацькам, якія памёрлі, каб ваш дзіцёнак, каб вы асабіста трапілі з-за гэтага пахавання, з-за гэтых хаўтураў трапілі ў турму. Канешне, складана рацыяналізаваць, калі ты губляеш блізкага чалавека, але тым не менш, наше жыццё працягваецца, і мы павінны быць у адказнасці за яго. І калі гэта вось такая прычына ехаць ці не ехаць, то я, канешне, людзям раю не ехаць. І, на жаль, амаль усе мы, хто так ці інакш займае актыўную грамадзянскую пазіцыю, знаходзіцца зараз за мяжой, рана ці позна апынемся ў гэтай сітуацыі, калі нашыя сваякі і блізкія будуць сыходзіць. Ніхто не ведае, як шмат часу зойме гэтая сітуацыя, якой мы не можам вярнуцца да хаты. І да гэтага трэба рыхтавацца маральна і псіхалагічна ўжо сёння. Ёсць яшчэ адзін такі маральны і матэрыяльны такі рычажок ціску на людзей, наколькі я это бачу, это тое, што цяпер з-за мяжы мы не можам аформіць спадчыну. І вось, як бы пайшоў твой блізкі чалавек, застаецца бацькоўская хата, і ты калі не там, з тога боку мяжы, то ты і это страціш. Як ты адчуваеш? Вот такая матэрыяльная штука, можа ён таксама стаць апошняй кропляй? Фактычна лукашысты выкрэслілі ўсіх тых, хто з'ехаў за мяжу і не згодны з уладай Александра Лукашенка з усіх рахункаў. Гэта не толькі пытанне пашпартаў, не толькі пытанне спадчыны, не толькі пытанне галасавання на выбарах, гэта абсалютна ўсё.
Зараз вось ідзе гаворка про тое, каб яшчэ і пенсій пазбаўляць такіх людзей, якія выступаюць супраць сённяшняй лукашысцкай улады. Так што гэта абсалютна зразумелы і прадказальны, на жаль, прадказальны трек, па якім зараз ідзе грамадства. І гэта тычыцца не толькі аднаго канкрэтнага чалавека, у якога там бацькі ці сваякі памерлі і трэба афармляць спадчыну. Гэта тычыцца ўсіх тых соцень тысяч людзей, якія з'ехалі за мяжу па палітычных прычынах. Нас проста выкрэслілі. Ну і гэта тая новая рэальнасць, якой таксама трэба жыць, што фактычна тое, што засталося ў цябе ўнутры у Беларусі, нельга лічыць ужо сваім. Калі ты не паспеў гэта, напрыклад, прадаць, альбо не паспеў ты там вывезці як-небудзь за мяжу. Таму што сённяшняя дзяржава, сённяшняе лукашысцкае кіраванне робіць усё для таго, каб лішыць нас не толькі нейкіх нашых грамадзянскіх правоў, а яшчэ і маёмасных правоў. Мы бачым гэта на прыкладзе той самай справы Координаційної ради, калі ідуць масавыя арышты маёмасці рухомай і нерухомай. Прыблізна такі ж самы сцэнар, хутчэй за ўсё яны захочуць рэалізаваць у адносінах і іншых людзей, якія так ці інакш выступалі на баку пераменаў альбо заяўлялі сваю пазіцыю супраць Александра Лукашенка. Я ведаю, што ты шмат з кім застаешся ў кантакце з тых людзей, якім дапамагае твая фундацыя. Калі людзі сутыкаюцца з такой праблемай, што вось у іх такая, ну, напэўна, самая вялікая драма ў жыцці, што ты ім раеш? У нас ёсць магчымасць псіхалагічнай падтрымкі. Яна, канешне, не безмежная. Ёсць 10 сеансаў псіхалагічнай падтрымкі, якую мы надаем тым людзям, якія рэальна маюць у гэтым патрэбу, у якіх ёсць пагрозы, якіх дакладна мы ведаем, што яны з'яўляюцца актывістамі, і іх могуць пасадзіць у выпадку такой паездкі ў Беларусь. Другое пытанне гэта тое, што да мяне калі звяртаюцца з парадай, ці можна неяк там бяспечна праскачыць у Беларусі штосьці такое, я тут, канешне, салідарны са сваім калегам Алексеем Левончыкам, што нема зараз такіх шляхоў, па якіх можна было бы гарантавана бяспечна трапіць у Беларусь. Ёсць, канешне, розныя хітрыкі, ёсць розныя магчымасці, ёсць розныя інструменты, якія дазваляюць знізіць рызыку вашага знаходжання ў Беларусі, але яны ўсе абсалютна не гарантыя таго, што вас усё-таки возьмуць. Так што моя такая вось прафесійная парада: нема такіх падставаў, нема такіх прычынаў, па якіх бы можна было бы вяртацца ў Беларусь і ведаць, што з вами ўсё будзе добра. З вами там добра не будзе. Калі вы ёсць дзе-небудзь у нейкіх базах, альбо калі у вас ёсць за што вас прыцягнуць, то ўлада пры першай жа магчымасці гэта пастараецца зрабіць. Яны маюць дастатковую колькасць тэхнічных сродкаў, якія дазваляюць выявіць ваше знаходжанне на тэрыторыі Беларусі. Гэта ў першую чаргу мабільны білінг, гэта ў другую чаргу тысячы і тысячы камераў назірання, якія сочаць за тым, што адбываецца ўнутры краіны. Ну і, канешне ж, чалавечы фактар. Беларусь не надта вялікая краіна, асабліва калі вы жывеце ў невялічкім горадзе, дзе вы адразу ж будзеце бачныя, што вы з'явіліся ў ім. Ну і шансаў на тое, што вы праскочыце там незаўважанымі, амаль няма. Андрэй, дзякуй табе шчыра за тваю халодную логіку, яна вельмі добра ацвярозуе. Дзякуй. Як на твой погляд, ёсць нейкі варыянт, каб загадзя вырашыць нейкія пытанні, каб, ну, я не ведаю, саломку тут пасцяліць? З грызоты сумлення і віну. Так. Я лічу, што гэта магчыма. Калі казаць пра вельмі старых людзей, яны заўсёды, ну, не заўсёды, але ўсё ж такі больш разважаюць пра сваё пахаванне, пра вопратку, пра тое, як яны там набываюць эту вопратку сабе. Так. Ці грошы адкладаюць на самі хаўтуры і, ну, нейкія распараджэнні даюць сваім блізкім. А калі мы кажам пра ўсё ж такі больш маладзейшых людзей, то яны, ну, ўсё ж такі нейкае такое ўяўленне ці надзею маюць яшчэ жыць доўга, і складана і страшна. Нам увогуле страшна ж казаць пра смерць. І таму вось гэтыя пытанні, яны звычайна не ўздымаюцца, але іх вельмі важна ўздымаць і размаўляць пра гэтае. Вельмі карысна будзе, калі бацькі, напрыклад, скажуць, што я цябе прашу не прыязджаць. Ці дазваляю. Ці прашу цябе, калі ласка, паклапаціся аб сваім жыцці. Мне важна, каб ты заставаўся на свабодзе, каб з табой усё было добра. Вось калі гэты дазвол
атрымлівае чалавек, то, канешне, лягчэй усё ж такі. Вось гэта не гарантуе, што не будзе пачуцця віны і пакутаў іншых, але ўсё ж такі гэта будзе дапамагаць, і на гэта можна будзе абапірацца. Знізіць ціск гэты, так. Так. Як увогуле, ці ёсць нейкія практыкі, як дапамагчы сабе перажыць усе гэтыя этапы, альбо нейкі канкрэтны этап? Перажываць. Што яшчэ можна зрабіць? Там, напрыклад, для сябе, пакуль пагаворым пра сябе. Вельмі дапамагае некаторым людзям рэлігія, і яна, між іншым, дапамагае на стадыі дэпрэсіі. Калі мы так вагаемся і не ведаем, якія сэнсы для сябе атрымаць, вось веданне аб тым, што чалавек пашоў кудысьці, Што это на не канец? нябёса, не канец, так, што ён усё ж такі недзе, нейкім чынам працягвае сваё жыццё ўжо. Гэта вельмі можа дапамагаць. Таму, калі вы верыце ў гэта, то трэба ісці ў царкву ці ў касцёл і там свечкі запальваць, там пісаць запісачкі нейкія, службу замовіць. Вось гэта таксама дапамагае. І нават калі мы кажам пра радуніцу, вось у Беларусі едуць людзі на могілкі, прыбіраюць іх, можна паехаць пайсці на якія-небудзь могілкі, там, дзе вы знаходзіцеся, знайсці якую-небудзь незадбаную магілу і таксама прыбраць яе. Такім чынам вы ўскосна на той свет. Рахунак свой. Можа, не рахунак, але, скажам так, што вестачку нейкую туды адправіце такім чынам. І гэта ж таксама рытуал. Табе будзе лягчэй, ты зрабіў нешта, будзе гэты гештальт закрыты. На мой погляд, вельмі карысна взяць, вось ты апісывала такія пабытовыя штукі, чтобы сидзець побач, там, дбаць пра чалавека, пледзік. Мне падаецца, што яшчэ вельмі карысна взяць на першы час нейкія менеджерскія адказнасці, што чалавек разбіты, раз'юшаны, яму бы трэба сябе сабраць, а трэба яшчэ там элементарна рахункі аплачваць. Гэта самае галоўнае. На першым этапе ўвогуле тое, што робіць асяроддзе для сям'і памёрлага, гэта вось гэтыя пабытовыя рэчы. Бо бывае, што чалавек у такім стане, што ён нават ежу не можа прыгатаваць. І, напрыклад, калі ёсць дзеці, і ім таксама трэба увага і адчуванне, што жыццё працягваецца, калі матуля ці тата знаходзіцца ў цяжкім стане, яны ж усё гэта адчуваюць. Вось тут будзе вельмі добрая дапамога у такім сэнсе, што можа схадзіць з дзеткамі на пляцоўку пагуляць, што заўгодна. Але пабытовая частка – гэта самае галоўнае на першым этапе. Ты казала пра тое, што добра быць побач з чалавекам, які ў горы, а што рабіць, калі у тваім атачэнні няма людзей, у якіх ёсць рэсурс прымаць твой боль? Ёсць такія людзі, якія вучацца гэтаму, напрыклад, як я. І, канешне, трэба, варта ісці да псіхолага. Чужы чалавек будзе больш устойлівым у вашай сітуацыі гора. Таму трэба звяртацца па дапамогу. І, канешне, калі вы разумееце, што ў вас увогуле ўжо няма рэсурсаў зусім, то трэба і да псіхіятраў. Не трэба гэтага баяцца. Звяртайцеся па дапамогу. Дзякуй шчыра, што вы паглядзелі гэты выпуск. Калі ў вас ёсць патрэба ў псіхалагічнай дапамозе, калі вам трэба выказацца альбо атрымаць параду, калі ласка, звяртайцеся на наш сайт Мария Help. Гэта ананімна. Я прачытаю вашы гісторыі. Калі трэба вам будзе дапамога адмысловага чалавека, навучанага чалавека, які ўмее перажываць чужое гора, мы звяжам вас з гэтымі адмыслоўцамі. Калі вам трэба проста падзяліцца, я буду рада даць вам абратную сувязь. Калі ласка, Мария Help – гэта бяспечная прастора. Гэта была праграма «Трэба пагаварыць». Побачимся.